Магнітнае поле прамога правадніка з токам. Для вывучэння магнітнага поля прамога правадніка з токам нам спатрэбіцца прамы праваднік, крыніца току, ключ, злучальныя правады, жалезнае пілавінне, магнітныя стрэлкі на падстаўках. Падключаем праваднік замацаваны на пласціне да крыніцы току. Замыкаем ключ. Жалезнае пілавінне намагнічваецца і размяшчаецца па акружнасцях, праз цэнтр якіх праходзіць праваднік з токам. Значыць, лініі магнітнага поля прамога правадніка з токам уяўляюць сабой акружнасці з цэнтрам на правадніку з токам. Працягваем дослед. Размяшчаем каля правадніка з токам маленькія магнітныя стрэлкі. Па іх вызначаем напрамак ліній магнітнага поля.